Пятнадцать гадоў зняволення ў калонію ўзмоцненага рэжыму для Віктара Бабарыкі патрабуе пракурор. Сергей Гіргель цвердзіць, што віна знайшла пацверджанне цалкам. Тэрмін максімальны па прад'яўленых артыкулах, гаворка пра атрыманне хабару асабліва буйным памеры і легалізацыя сродкаў, атрыманых злачынным шляхам. А яшчэ пракурор запатрабаваў штраф у памеры 5000 базавых велічыняў. Гэта 145 тысяч рублёў. Вось так, спадарства, дорага каштуе жаданне стаць кандыдатам у прэзідэнты. Віктар Бабарыка знаходзіцца за кратамі ўжо больш за год. З 18 чэрвеня летась. У зняволенні таксама ягоны сын Эдуард. Надалей былы банкір трымаецца бадзёра і верыць у перамены. Вітаю, спадарства. Сергей Падсасонны, аналітыка і падзеі аўторка. Запрашаю на жывы эфір студыі Белсат. Александр Кириленко, 8 червня. Лео Целитко, 11 червня. Мы не сражаемся за санкции. Мы сражаемся за то, чтобы выпустили политзаключенных. Только два варианта: сохранить физическое здоровье и сохранить свою волю в этих местах. Ужо 219 дзён за кратамі застаюцца нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Памятаем, мы памятае грамадзянская і журналісцкая супольнасць у Беларусі і ў замежжы. Спецыяльная ўзнагарода імя Дар'юша Фікуса для журналістак у Варшаве. Дар'юш Фікус – вядомы польскі журналіст, які спрычыніўся сваёй дзейнасцю да станаўлення польскай дэмакратыі. Цырымонія пачынаецца, спадарства, ужо літаральна ў гэтыя хвіліны, а на месцы працуе наш журналіст Алесь Баразенка. Вітаю, Алесь. Як праходзіць, ці ўжо пачалася урачыстасць, як выглядае атмасфера на гэтым мерапрыемстве? Вітаю, Сергей. Мерапрыемства толькі пачынаецца, госці яшчэ збіраюцца на ўрачыстую вячэру. Атмасфера ўзнёслая. Вельмі шкада, безумоўна, што тут не могуць быць зараз Каця і Даша, які, безумоўна, заслужылі гэтае права сваёй асабістай мужнасцю, сваёй прафесійнай дзейнасцю. Зараз уручэнне толькі пачынаецца. Я думаю, што прыз для нашых каляжанак, прыз за асабістую мужнасць у прафесійнай журналісцкай дзейнасці імя Дар'юша Фікуса будзе ўручаны прыкладна праз 15-20 хвілін. Прэмія яго ад імя Каці і Дашы, дырэктарка тэлеканалу Белсат, спадарня Агнешка Рамашэўская. Прэмія імя Дар'юша Фікуса была заснаваная ў 1997 годзе. Яе заснавала рэдакцыя газеты «Жэч Паспаліта», але з 2011 прэмію ўручае польскі прэс-клуб. І у заяве арганізатараў польскага прэс-клубу зазначаецца, што прэмія для Кацярыны Андрэевай і Дар'і Чульцовай гэта не толькі іхная асабістая прэмія, гэта знак салідарнасці для ўсіх тых журналістаў, якія зараз працуюць у Беларусі, працуюць ва ўмовах рэпрэсіяў і дыктатуры, якая зараз пануе на Беларусі. Зараз мы бачым, што госці збіраюцца яшчэ, паўтаруся, атмасфера ўзнёслая, і чакаем, калі прыз, адмысловую прэмію атрымае спадарня дырэктар ад імя Кацярыны і Дар'і. Дзякую, Алесь, за гэтую інфармацыю. Алесь Баразенка працуе на цырымоніі ўручэння прэміі імя Дар'юша Фікуса, якую, спадарства, спецыяльная ўзнагарода для дзяўчын атрымаюць нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова. Вядома, на жаль, не асабіста, бо самыя дзяўчыны ўжо 219 дзён застаюцца за кратамі. Яшчэ адна ўзнагарода сёння ў Варшаве
Для Марыі Калеснікавай, палітзняволеная, уганараваная прэміяй «Спірыт» імя Яна Карскага. Віншуем спадарыню Мары, віншуем нашых журналістак з узнагародамі і жадаем ад усіх толькі адно – хуткага вызвалення. Зноў вітаем нашых гледачоў на плошчы пераменаў. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу. Каб дайсці да крамы або прыпынку, некаторым жыхарам вёскі Стан трэба прайсці сапраўдную паласу перашкод. Застацца ў сухім абутку не атрымаецца. Переживаю за вас, но это не продлится вечно. У меня все будет хорошо. Это ведь не конец жизни. Жаль, что не могу написать много, но могу сказать, что мы все с этим справимся. Вот это комната, где, в общем, выросла Катя. Здесь Катины снимки. Мы знаходзімся на праспекце пераможцаў Менску, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мірных дэманстрантаў. Это первый лист. Теперь вы видите, что мои слова не были пустым звуком. Я и правда не собиралась никуда уезжать. Самое удивительное, что я не испытываю злости, обиды, жажды мести к тому, кто принял решение поступить так с нами, со мной. Моральное состояние спокойное, готовность ко всему. Двадцять 25 беларускіх супрацоўнікаў медыа ў гэтыя хвіліны спадарства знаходзяцца за кратамі. Варта памятаць пра кожнага з іх, а таксама пра іншых палітычных вязняў і тых, хто знаходзіцца ў турме па палітычных матывах. З намі ўжо цяпер на сувязі намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, спадар Олег Агеев. Вітаю вас. Спадару Олег, ці вы нас чуеце? Я чую вас добра. Вітаю вас. Таксама вас цяпер ужо чуем. Вось 25 беларускіх супрацоўнікаў медыа ў зняволенні, але і Беларуская асацыяцыя журналістаў. Другі дзень мы ведаем гэтую інфармацыю. Правяраюць арганізацыю. Улады патрабуюць 1000 дакументаў сабраць за 2 дні. Якія падрабязнасці, што гэта за справа? Шчыра кажучы, гэта хутчэй за ўсё чарговая хваля ціску на арганізацыі грамадскай супольнасці і улічваючы тое, як працуе БАШ, фактычна гэта спроба абмежаваць тых журналістаў, якіх вы зараз распавялі, што сапраўды знаходзяцца за кратамі. І таму, так, гэта чарговая спроба спыніць, хутчэй за ўсё спыніць нашу працу, і мы ставімся да гэтага вельмі сур'ёзна.
Якія дакументы канкрэтна патрабуюць? Што трэба паказаць? Я з таго, што бачыў, з таго, што ведаю, гэта ну і нейкія персанальныя дадзеныя, так? Па сутнасці трэба здаць дадзеныя ўсіх сябраў бажу. Ну так, один з документаў гэта спіс сябраў арганізацыі. Акрамя спісу яшчэ патрабуецца заявы на ўступленне ў арганізацыю. І што цікава, што вось менавіта гэтыя заявы на ўступленне ў нашу арганізацыю, яны былі з офіса БАШ выняты падчас обшуку, які ладзіўся у нашым офісе. І таму мы самі имеем, яны знаходзяцца ў следчым камітэце, а Мін'юст патрабуе ад нас у тым ліку і вось такія дакументы. Калі казаць пра іншае, то ну, цэлы шэраг, сапраўды, гэта тысячы будзе аркушоў, гэта акты, даведкі, гэта пратаколы паседжанняў, гэта дакументы, якія ўваходзілі ці выходзілі з нашай арганізацыі, гэта усе звароты, якія накіроўваліся да нас, і адказы на гэтыя звароты. Тое, ўсё, што звязана з працоўнымі адносінамі паміж арганізацыяй і супрацоўнікамі нашай арганізацыі. Пералік даволі шырокі, ён займае 2 лісты, 2 аркушы, і таму ну, сапраўды гэта нават па памерах, па аб'ёму, ну, трэба будзе, магчыма, наймаць ці карыстаць асабісты аўтамабіль, бо такую колькасць папераў нават складана прынесці за раз. Што вось тычыцца ўсіх гэтых папераў, сапраўды ну, гэта абсалютна выглядае немагчымым узяць і падаць гэтыя ўсе паперы. Ці гэта проста пошук падставаў для знішчэння закрыцця арганізацыі? Складана сказаць. Безумоўна, тое, што адбываецца ў краіне, дае магчымасць хутчэй параўноўваць з мінулымі гадамі, і, шчыра кажучы, гэта не першы раз спроба такі ціск здзейсніць менавіта на арганізацыю. За больш за чым 26 год наша арганізацыя ўжо некалькі разоў такія праверкі праходзіла, і нас пакуль не закрылі, мы маем афіцыйна зарэгістраваны статус. Будзем спадзявацца, што і ў гэты раз усе паперы, бо, шчыра кажучы, гэтыя паперы ёсць. Падкрэслю, што арганізацыя зарэгістравана, мы дзейнічаем у тым ліку суадносна з беларускім заканадаўствам, таму ўсё, што ад нас патрабуюць, у нас ёсць, але патрабуе часу, каб сабраць гэтыя паперы, тым больш, што не толькі па цэнтральным офісе патрабавання падставіць дакументы, але і па наших рэгіянальных філіях. Вось как просто сабраць у філіях і прывезці ў Мінск, гэта таксама патрабуе часу, і, шчыра кажучы, амаль увесь штат супрацоўнікаў зараз працуе, каб гэта сабраць і паказаць Міністэрству юстыцыі. Прадстаўнікі афіцыйнага Менску ў рэакцыі на санкцыі, якія былі абвешчаныя напярэдадні, гаварылі, што адказы будуць. Ці вось гэты ціск на грамадскія арганізацыі гэта ўжо не пэўныя адказы, ці гэта не звязана з санкцыямі? Ну, складана казаць, мы не ведаем, што стала нагодай для вось такога патрабавання. Магчыма, што тыя, хто прымае рашэнні вышэй за Міністэрства юстыцыі, магчыма, і карысталіся вось нейкімі такімі захадамі, спробай адказаць на міжнародныя санкцыі, ціснучы на беларускія арганізацыі, на сваіх грамадзян. Ну, ёсць шмат жартаў у інтэрнэт-сеціве па гэтаму поводу. Магчыма, не выключаю, што частка гэтых жартаў мае пад сабой нейкую выснову. Таму што калі спроба адпомсціць замежнікам у выніку атрымліваецца ціскам на уласныя беларускія арганізацыі грамадскай супольнасці, на грамадзян, якія знаходзяцца ў Беларусі і аб'яднаныя ў гэтае добраахвотнае аб'яднанне, но, шчыра кажучы, гэта не адпавядае крытэрыям парытэту, так скажем. Тым больш, што санкцыі захаду з'яўляюцца адказам на дзеянні самых жа уладаў. У мяне яшчэ адно пытанне, бо шмат апошнім часам мы чуем пра тое, што 3 ліпеня, магчыма, будзе вялікая амністыя для палітычных вязняў. Таксама палітычнымі вязнямі з'яўляюцца і журналісты, супрацоўнікі беларускіх медыяў.
Як вы мяркуеце, ці такое вызваленне пад ціскам санкцыяў магчымае? Спадзяемся на гэта. Беларуская асацыяцыя журналістаў, як шэраг іншых арганізацый праваабарончага сектару, нашы патрабаванні безумоўнае вызваленне ўсіх, хто прызнаны на гэты час палітвязням, і па кожнай асобе, калі разглядаецца справа кожнага чалавека, прымаецца рашэнне, чаго патрабаваць ад дзяржавы. Сапраўды спіс палітвязняў вельмі шырокі, і мы вельмі спадзяемся, што можа хоць такім чынам дзяржава прыслухаецца да арганізацыі грамадскай супольнасці Беларусі і да нашых патрабаванняў аб вызваленні ўсіх палітвязняў. І сапраўды, вы казалі, што зараз больш 25 чалавек, толькі журналістаў і супрацоўнікаў медыасектару знаходзяцца за кратамі. Калі дадаць тых, хто пакутуе за іншыя, калі хто пакутуе за злачынства, звязанае з рэалізацыяй свабоды выказвання, гэта блогеры, гэта шэраг тых, хто пісаў посты, якія зараз па так званых ілюстрацыйных складах злачынстваў асуджаны да пазбаўлення волі. І ўсе гэтыя катэгорыі з майго боку гледжання і з боку гледжання праваабарончых арганізацый павінны быць вызвалены безумоўна, таму што яны прыцягвалі да адказнасці па палітычна матываваных крытэрыях. Будзем спадзявацца, што 3 ліпеня, пазней, але што ўсе гэтыя людзі выйдуць на волю. Таксама будзем спадзявацца, што ўлады чуюць, да чаго іх заклікаюць тыя дзяржавы, якія ўводзяць гэтыя санкцыі. Дзякую вам за гэтую размову. Спадар Олег Агеяў, намеснік старшыні Беларускай асацыяцыі журналістаў, быў з намі на сувязі. Да гэтага часу ў нашай дзяржаве ніколі не было беларускага нацыянальнага дня культуры, тым больш па-за межамі краіны. Мы ўсе ведаем чаму. Рэжым ніколі не разумеў і не цікавіўся сапраўднай беларускай культурай. Такое свята з'явіцца 7 ліпеня, у дзень, калі нарадзіліся Янка Купала, Ян Чачот і Марк Шагал. Больш за тое, штаб Святланы Ціханаўскай і Беларуская рада культуры абвяшчаюць тыдзень беларускай культуры з 5 да 11 ліпеня. Дарагія сябры, 26 гадоў беларуская дзяржаўная культура была ў заняпадзе. Але лавіна крэатыву мінулага года паказала, наша культура мацней за гвалт, зброю і дыктатуру. Канцэрты ў дварах, онлайн-спектаклі купалаўцаў, паэтычныя вечары. Усё гэта мы, беларусы. Да гэтага часа беларускага дня культуры, а тым больш міжнароднага, не было. І мы ўсе ведаем чаму. Рэжым ніколі не разумеў і не цікавіўся сапраўднай беларускай культурай. Таму цяпер разам з Беларускай радай культуры мы прапануем гэта змяніць. Мы абвяшчаем 7 ліпеня міжнародным днём беларускай культуры. У гэты дзень нарадзіліся Янка Купала, Ян Чачот і Марк Шагал, нашыя сваякі, вядомыя далёка за межамі краіны. Таксама ўначы з 6 на 7 ліпеня беларусы спрадвеку святкавалі купалле, свята кахання і свабоды, свята, якое яднае беларусаў у розных кутках свету. Безумоўна, культура Беларусі надта разгалінаваная, каб змясціцца ў адзіны дзень. Таму мы абвяшчаем цэлы тыдзень беларускай культуры з 5 па 11 ліпеня. І я звяртаюся да беларусаў Беларусі, а таксама да беларускіх дыяспараў ва ўсім свеце. Далучайцеся да тыдня нашай культуры. І вось што мы прапануем зрабіць у яго падтрымку. Прачытаць верш Янкі Купалы «А хто там ідзе» на мове той краіны, у якой вы жывяце, і апублікаваць запіс з хэштэгам «Stand with Belarus». Зладзіць купалі ў вашым горадзе ці мясцовасці. Правесці супольны спеў беларускіх песняў, арганізаваць выставу, музычны канцэрт ці тэатральны выступ з удзелам мясцовых беларусаў. Любая арт-акцыя ці культурнае мерапрыемства – гэта выдатны крок з вашага боку. Я заклікаю вас ставіцца да гэтага тыдня з нашай сапраўднай беларускай пяшчотай. Бо культура – гэта сэрца нацыі. Нават адзін жэст, выступ ці верш можа стаць сімвалам для дзесяткаў, тысяч, мільёнаў чалавек. Памятаеце, як нашыя людзі здымалі абутак, калі станавіліся на лаўкі на мітынгах?
А можа, вы атрымлівалі ліст ад Сергея Ціхановскага, дзе ён абводзіў алокам сваю далонь. Плакалі, слухаючы выступы вольнага хора і смяяліся, гледзячы кліпы Марго Леўчук і Андрэя Павука. І я ўпэўнена, кожны раз, калі ў вашым горадзе з'яўляецца хоць маленькае графіці ці сцяг, у вас на душы адразу робіцца лепей. Вось таму тыдзень беларускай культуры – гэта так важна для кожнага. Далучайцеся, рабіце ўсё, што ў вашых сілах. І памятайце, у кожным вершы і кожнай калыханцы для дзіцяці ўжо жыве наша агульная новая Беларусь. Працягнем абмяркоўваць з кіраўніком Беларускай рады культуры. Сергей Будкін ужо цяпер на сувязі. Вітаю, Сергея, вельмі рады бачыць. Узаемна. Сергей, як узнікала гэтая ідэя зрабіць міжнародны дзень менавіта беларускай нацыянальнай культуры? Ідэя вымалёўвалася некалькі месяцаў. Мы на офісе Святланы Ціхановскай, калі сустракаліся з ранакамі, вечоркамі, з іншымі супрацоўнікамі офіса, разважалі, як прыцягнуць увагу да праблемы палітвязняў, да Беларусі праз культуру. У тым ліку і паступова выкрышталізавалася такая ідэя знайсці нейкі дзень для агульнай акцыі. Пасля мы падумалі, што ў прынцыпе няма ў нашым афіцыйным календары такога дня. Ён ёсць, напрыклад, у шведаў, у японцаў, Дзень культуры Японіі, это, ў прынцыпе, дзяржаўнае свята, і ў шмат якіх народаў яшчэ. І таму, як яго няма, то мы рэзонна вырашылі, што яго трэба прыдумаць і ў будучыню ўвесці ў афіцыйны беларускі сучасны каляндар, і доўга думалі, які гэта можа быць дзень, каб ён быў да нечага прымацаваны. І, натуральна, тут разрознення па стылях, па новым, па старым, калі адзначаюць купальні і гэтак далее, але тым не менш дата, дзе ёсць сутыкненне адразу некалькі вызначальных падзеяў для беларускай культуры, яна была знойдзена, гэта 7 ліпеня, як вы ўжо тут казалі, што гэта дзень народзінаў Купалы, Марка Шыгала, Яна Чачота, купальня па новым стылі. І таму лепшай даты не прыдумаеш, таму што і так праходзіць нейкія імпрэзы з прысвячэннем гэтым асобам, і так адзначаюць па гэтым стылі таксама гэтае свята. Таму нам падалося, што вакол гэтага будзе лягчэй і хутчэй адбудаваць актыўнасці, і такім чынам мы вызначылі, што гэта будзе 7 ліпеня, і потым зразумелі, што ўціснуць у адзін дзень усё немагчыма, таму вырашылі абвесціць тыдзень беларускай культуры, на які можна адгукнуцца, кожны вырашае свой фармат унутры Беларусі, за межамі, тут безліч ідэй. Тое, што беларуская культура вельмі багатая, не выклікае ні ў кого сумневаў, а апошні год нам паказаў, якія беларусы увогуле крэатыўныя ва ўсім тым, што робяць. Абсалютна усе мы назіралі і назіраем за гэтым з захапленнем. Сергей, не падаецца, што тут улады ізноў пачнуць арганізоўваць нейкія антыкрокі, можа, Янку Купалу забароняць, бо гэта на ягоны дзень народзінаў прыпадае гэты дзень культуры, таксама жыве Беларусь, гэта ж таксама Янка Купала мае дачыненне да гэтага лозунгу, які ўжо нібыта нацысцкім хоча Міністэрства ўнутраных справаў прызнаваць. То бок культура і палітыка тут сутыкненне непазбежнае. Так, натуральна, і тут вельмі такой сітуацыі непрыемнай апынуўся сам рэжым, таму што тым не менш кожнаму рэжыму трэба на нешта абапірацца, на нейкую ідэалогію, і ў тым ліку мець нейкі падмурак гісторыі, ну хоць невялікі, так. І Янка Купала той же, ён пакуль у гэты пантэон і афіцыйных герояў ўсё ж такі ўваходзіць, прызнаецца. Таму вельмі дзіўна будзе, калі лозунг «Жыве Беларусь» ўсё ж такі прызнаюць некім там нацысцкім, гэта будзе проста дзіва. Тады трэба, я не ведаю, зачыняць і музей, Янкі Купалы ў тым ліку. Я ведаю, што афіцыйная праграма святкаванняў ёсць з нагоды дня народзінаў Купалы, там мерапрыемствы пойдуць і ў Менску, і ў Вязанцы, і ў Радашкавічах. Я ведаю, што з нагоды дня народзінаў Шагала будуць мерапрыемствы, і гэта спосаб таксама спрычыніцца і далучыцца, і, магчыма, гэта тыя асобы, якія ўсё ж такі яднаюць людзей, якія ўсё ж такі жывуць у Беларусі. І мы прапануем такі фармат таксама, проста далучацца да акцыі
афіцыйных, таксама проста ушаноўваць нацыянальных герояў любых часоў беларускіх, ускладаць кветкі на іх магілы, да помнікаў. І я не ведаю, конечно, тут дно прабіваецца, но калі на дзень народзінаў купалы пры ускладанні кветак да помніка купалы будуць нейкія інцыдэнты, то тут застанецца разводзіць руками, тому што рэжым пазбавіць сябе цалкам нейкага культурнага падмурку. Я разумею, што яго і так няма, але вось нават тыя каменьчыкі, якія яшчэ застаюцца, тут пытанне, так, што з гэтым рабіць, бо ўсё ж такі купалы вывучаюцца ў школе, ўсё ж такі ганарацца шагалам і запісваць іх у нейкіх ворагаў Беларусі, гэта будзе край поўны. Знішчэнне культуры – гэта тое, за чым мы назіраем, уласна, увесь час на працягу кіравання Александра Лукашэнкі, але апошні год стаў асаблівым. Гэта, па сутнасці, выпаленая зямля ў купалаўскім тэатры, гэта звальненні ў іншых тэатрах актораў, затрыманні спевакоў, музыкаў і гэтак далей. Тут безліч проста драмаў для галіны культуры. Ці вы, як Беларуская рада культуры, думаеце пра шляхі, як гэта ўсё аднаўляць, калі будзе новая Беларусь? Менавіта таму мы взяли назву, бо раней мы называліся Беларускі фонд культурнай салідарнасці, і наша дзейнасць была накіравана найперш на тое, каб дапамагчы тут і цяпер хутка зарыентавацца, як выцягнуць людзей з нейкай бяды, вырашыць нейкую праблему. Але потым мы зразумелі, што трэба працаваць далей і ў новай Беларусі жыць па нейкіх правілах і ў нашай сферы. І што рабіць з вось гэтым усім, што разбураюць проста на вачах кожны дзень. І таму у нас вымалявалася нейкая стратэгія дзейнасці, якая ўключае ў тым ліку працу над тым, каб выйсці на нейкую праграму рэформаў у сферы культуры, на тое, каб зразумець, як кіраваць гэтай сферай пры новай Беларусі, каб не было так, ведаеце, што мы выкінем з дзяржаўных установаў нейкіх старых і кепскіх і напоўнім добрымі маладымі чыноўнікамі, у нас усё запрацуе. То бок, каб не наступаць на тыя ж граблі, каб пераняць досвед карысны іншых краінаў, якія гэта ўжо зрабілі, каб выслухаць людзей па розных сферах культуры, іх прапановы і абагульніць гэта ў нейкі такі дакумент, які умоўна можна пакласці на стол новаму кіраўніку дзяржавы. Вось у гэтым таксама мы бачым задачу сваю, і гэта не адмяняе таго, што мы рабілі раней. То бок, дапамога застаецца, творчая падтрымка застаецца, інфармаванне пра культурны супраціў застаецца, міжнародныя нейкія кампаніі, у тым ліку кампаніі ціску, як у нас выйшла з еўрапейскім вяшальным саюзам, еўрабачаннем. Таксама ўсё гэта застаецца, проста яшчэ адзін паверх у нашай дзейнасці мы надбудоўваем, і каб было зразумела больш нашым і партнёрам, з якімі мы перамаўляемся, і наша вось такая місія далейшая, то мы вырашылі больш простую назву для разумення ўзяць, тым больш, што она па-ангельску гучыць цалкам зразумела для ангельскамоўных партнёраў, па-руску таксама абсалютна ясна, што гэта структура, якая адказвае за тое, каб наладзіць дыялог паміж творцамі і дзяржавай. Мы не альтэрнатыўны Мінкульт, і за тое, каб наладзіць працэсы. Спадзяемся, што ў выніку гэтага агульнага дыялогу ўсё атрымаецца. Дзякую за гэтую абсалютна цудоўную ініцыятыву і дадам, што нішто не можа знішчыць культуры. Яна была, ёсць і застанецца. І незалежна ад таго, што б рабілі ўлады. Сергей Будкін, кіраўнік Беларускай рады культуры, быў з намі, спадарства, на сувязі. Напярэдадні Еўразвяз прыняў санкцыі ў дачыненні да рэжыму ў Беларусі. Святлана Ціханаўская таксама ініцыявала 5-й пакет ціску. Наш корэспандэнт Ігор Кулей паразмаўляў са Святланай Ціханаўскай пра гэтыя санкцыі. Так как это наша боль, нам всегда будет мало. Нам хочется, чтобы вот одним махом заставить режим выполнить требования, выполнить условия этих санкций, выпустить политзаключенных, начать переговоры, которые приведут к новым выборам. Но что получилось, то получилось, и мы очень надеемся, что если эти санкции не заставят режим шевелиться и не начать общаться с белорусским народом, то
значит, будем работать дальше. В прошлых годах санкции позволили выпустить политзаключенных, и, конечно, это первые попытки манипулировать, скажем так, лидерами, представителями Евросоюза, чтобы показать, предъявить вот эти прошения о помиловании, начать потихоньку выпускать людей, чтобы, мы идем вам на уступки, давайте с санкциями покончим, но я на каждой встрече предупреждаю, не играйте в эти игры. Мы в это уже играли 9 лет назад и 15, не я, а те, кто тогда боролся, и нельзя в этом году этого допустить. Все люди, которые сейчас сидят, не только признанные политзаключенные, но и все, кто осужден по политическим статьям, имеют право выйти на свободу и жить нормальной жизнью, продолжать бороться дальше. Поэтому предупреждаем, что не играйте. Выпустят 100, это не имеет никакого значения. Да, мы будем рады, что люди на свободе, но либо все, либо продолжаем бороться. Мы не сражаемся за санкции. Мы сражаемся за то, чтобы выпустили политзаключенных. Я говорю, мы с августа пытались дипломатическим способом повлиять на режим. ОБСЕ, ООН, БДИПЧ разными способами пытались донести. Так не пойдет. Режим проиграл выборы. Все. И от этого у нас сейчас кризис. И мы не боремся. Мы, думаете, так хорошо эти санкции, но у режима есть возможность санкции прекратить, чтобы их вообще не вводили. Они же обусловленные. Выпускайте политзаключенных, давайте разговаривать с демократическими силами. Наш корэспандэнт паразмаўляў у Брусэлі таксама з кіраўніком кабінету Святланы Ціханаўскай Валерыем Кавалеўскім па выніках сустрэчаў. Сёння у нас працоўныя сустрэчы. Перш за ўсё мы правялі сустрэчу ў службе знешніх сувязяў Еўрапейскай камісіі, дзе мы абмеркавалі стан рэчаў у Беларусі. Мы абмеркавалі таксама наступныя крокі. Што будзе далей? Зараз прынятыя гэта вельмі важныя пакеты санкцый. Да канца тыдню чакаецца рашэнне пра сектаральныя санкцыі. Зараз мы павінны думаць, што рабіць далей. Якія мерапрыемствы, якія крокі. А ўсё тое, што еўрапейскі звяз разам з дэмакратычнымі сіламі Беларусі, разам з офісам Святланы Ціханаўскай могуць зрабіць для того, каб падштурхнуць рэжым Лукашэнкі да вызвалення палітычных зняволеных, да пачатку дыялогу, які прывядзе да новых выбараў у Беларусі. Па-другое, у нас адбылася сустрэча з віцэ-прэзідэнтам Еўрапейскай камісіі Францам Цімермансам, дзе мы таксама абмяркоўвалі гэтыя пытанні ўжо на больш высокім узроўні, такім на больш палітычным узроўні. Акрамя таго, адбылася сустрэча з намеснікам генеральнага дырэктара дэпартамента па палітыцы добрасуседства і пашырэнню еўрапейскага звяза Катарыны Матэрнавай, дзе таксама абмяркоўваліся пытанні дапамогі, канкрэтнай дапамогі для беларусаў, для грамадзянскай супольнасці, для рэпрэсаваных, для незалежных медыа. Усе тыя крокі, якія дапамогуць беларусам выстаяць у гэтай барацьбе за свабоду і дэмакратыю ў Беларусі. І напрыканцы дня у нас чакаецца таксама 2 сустрэчы, яны яшчэ адбудуцца у апараце прэзідэнта Еўрапейскага савету Шарля Мішэля для того, каб абмяркоўваць агульнапалітычную праблематыку, а таксама будзе сустрэча з прадстаўнікамі Еўрапейскага парламенту. І ўжо традыцыйна падчас замежных паездак Святлана Ціханаўская сустракаецца з беларускімі дыяспарамі. Адбылося такое спатканне і ў Брусэлі. Беларусы сустрэлі яе як прэзідэнтку, а таксама зладзілі перформансы ды павіншавалі палітвязняў, якія нарадзіліся ў чэрвені. Кто я? Самозванец! Я думаю о тых 35 тысячах, якія пацярпелі, тых 500 і больш людзей, якія сядзяць, а тых, якіх забілі, і о іх родзічах.
беларускі народ павінен разумець, што санкцыі не супраць беларускага народу, а супраць рэжыму Лукашэнкі, які павінен выпусціць усіх палітычных зняволеных і правесці новыя выбары. Никита Афанасьев, Евгений Афнагер, Виктор Бабарика. Каждый день на связи со дворами, со дворов говорят: ребята, сделайте что-нибудь. Мы год можем прожить без электричества, но чтобы этот синепалый ушел. Вы делаете все возможное и все зависящее от вас, чтобы приблизить нашу победу. Санкции должны быть наиболее сильные. Чем сильнее, тем лучше. Какое-то время, да, через страдания к свободе, к счастью. То есть мы все должны чем-то жертвовать. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Краіны еўразвязу уводзяць санкцыі, таксама Злучаныя Штаты далучаюцца да санкцыяў Канада і Брытанія. Думае Украіна. І, магчыма, гэты працэс будзе прыспешаны, бо магчыма, таксама гэтак званыя следчыя сепаратысцкай ЛНР былі ў Менску. І яшчэ адна інфармацыя, магчыма, на славянскім адзінстве, гэта фестываль, які адбываецца на мяжы Беларусі, Расіі і Украіны, будзе прымаць удзел ізноў жа сепарыстычная ДНР. Гэтыя арганізацыі і ЛНР, і ДНР Кіевам афіцыйна прызнаныя тэрарыстычнымі. Паразмаўляем пра гэта з палітолагам з Кіева. Александр Палій ужо цяпер на сувязі. Вітаю вас. Вітаю вас. Здравствуйте. Вось гэта галоўнае пытанне, напэўна, у гэтай сітуацыі. Навошта ісці на абвастрэнне на лініі Менск-Кіеў? Бо, па сутнасці, гэта крокі, якія Менск можа не рабіць, але чамусьці робіць. Ну, скорее всего, ситуация такова, что Лукашенко полностью марионетка. На сегодняшний день он потерял свою внешнеполитическую, ну, скажем, хотя бы какие-то намеки на суверенитет, то есть он полностью сдал внешнюю политику России и фактически проводит не свою собственную, не белорусскую политику, а политику России. Именно отсюда такие вот бредовые истории, как с вот этим парнем задержанным, и которые будут стоить очень много для Беларуси, вся эта история вокруг, ну, по сути, террористического акта по задержанию самолета. Вот. И вот такое обострение с Украиной. То есть мы за всем этим видим просто руку Москвы, и Лукашенко движется так, как ему прикажут. Як Кіев у гэтай сітуацыі можа адказаць? Якія мае для гэтага сродкі? В первую очередь экономические. То есть значительная часть торговли и экспорта белорусского до сих пор идет в Украину. Это и нефтяной экспорт, но также и некоторый другой. И никаких проблем для Украины заменить его каким-то другим экспортом не будет на сегодняшний день. То есть вот во время весеннего обострения фактически Россия опять-таки управляла Белоруссией, и вот эти все нефтепродукты в Украину не приходили, потому что была возможность военных действий масштабных. Очевидно, Россия просто хотела таким образом ослабить обороноспособность страны Украины. Вот. И в то время мы увидели со стороны Беларуси такие шаги, опять-таки, направленные на то, чтобы вот эти нефтепродукты использовать как еще один способ оружия или давления. И на сегодняшний день таких проблем нет, и, в принципе, заместить то количество и тот процент, который у нас есть белорусских нефтепродуктов на нашем рынке, не составляет больших проблем.
Як мяркуеце, ці Украіна павінна далучыцца да санкцыяў захада, пра якія ўсе даведаліся учора? Ну, Украина уже некоторые санкции ввела, это в частности одной из первых, которые касались авиации. Вот, они работают, но, конечно, это совсем не тот объем. Я думаю, что мы должны тут, во-первых, демонстрировать солидарность с Европейским Союзом, то есть чтобы наша позиция была не слабее, чем у Европейского Союза. И в то же время очень внимательно действовать, чтобы не подтолкнуть Лукашенко, точнее наоборот, чтобы всячески удержать Лукашенко от того, чтобы он полностью слил страну под Россию. Вот, потому что действительно мы видим, что в субъектности внешнеполитической белорусский режим нынешний полностью лишается. Он действительно превращается вот в подобие вот этих ЛНР, ДНР, только будет БНР. И, конечно, я думаю, что для белорусского народа это тоже большая проблема, потому что беззакония в России какие масштабные, а какие беззакония в территориях оккупированных России, это просто неимоверно. И чеченцы не дадут, так сказать, пропустить вот эту всю историю, что было в Чечне, и что сейчас происходит на этих оккупированных территориях, где фактически существуют концлагеря. В этих концлагерях сидят сотни людей, тысячи даже россиян в том числе, и они регулярно, те, кто там выживает, они все это рассказывают. Поэтому нам крайне важно, мы после белорусского народа, Украина, наверное, первая страна, которая заинтересована в независимости Беларуси. Поэтому нам необходимо давить так, чтобы это не было на руку врагу, а было все-таки на руку независимой Беларуси. Лукашенко не адважыўся да гэтага часу адкрыта наўпрост прызнаць Крым за Расіяй, таксама не адважыўся назваць ЛНР, ДНР незалежнымі там дзяржавамі. Гэта ўсё адбываецца так крышачку завочна, як бы ускосна, не наўпрост. Мяркуеце, можа, што ён ізноў пагуляецца чарговы раз вось гэтым усім пастрашыць і не дойдзе да прызнання? Я думаю, что да, скорее всего, не дойдет до признания, потому что если признавать, то это значит, что скоро Россия организует что-нибудь подобное и на территории Беларуси, возможно. Я думаю, что Лукашенко это не нужно. Вот, если признавать аннексию или признавать там какой-то формальный сепаратизм, хотя там в действительности никакой не сепаратизм, а точно такая же аннексия. Поэтому, конечно, вот это все достаточно опасно, в том числе и для Беларуси, для белорусского народа, поэтому мы видим символические действия. Но эти символические действия, они разрушительные для самой Беларуси и ее внешнеполитической субъектности. Потому что мы увидели фактически, что происходит в феодализме, когда один там монарх полностью способен уничтожить страну свою. В истории мировой такого было много, таких историй. Вот. Но это были истории в 13, 12, 15 веках. Ну і Александр Лукашенко карыстаецца гэтымі прыкладамі. Дзякую вам за гэтую размову. Александр Палей, палітолог з Киева, быў з намі на сувязі. Я цябе толькі дадам, што, напэўна, не будзе гэтая структура называцца БНР, бо ўсё ж такі Беларуская Народная Рэспубліка мае зусім іншае напаўненне і значэнне, якое ніяк не прымальнае для Расіі. Нельга гаспадарства абмінуць важную гістарычную падзею. 22 чэрвеня традыцыйна называецца датай пачатку Вялікай Айчыннай вайны. 80 гадоў таму Нямецчына, парушыўшы дамову аб ненападзе, ўварвалася на тэрыторыю Савецкага Саюзу. Няма ніякіх сумневаў, што гэта разам са сталінскім тэрорам была найвялікшая трагедыя ў гісторыі Беларусі 20-го стагоддзя. Аднак пачаткам Другой сусветнай вайны з'яўляецца 39 год, калі Саветы яшчэ былі саюзнікамі з нацыстамі. Праз 2 гады сталі
ворагамі, а пакуты абрынуліся і на Беларусь і беларусаў. Чаму гэта здарылася? Якія страты панесла наша краіна і як сённяшняя ўлада выкарыстоўвае тэму вайны ў сваіх мэтах, разважае гісторык Игорь Кузнецов. Советский Союз к войне был готов фактически. Но почему это произошло именно 22 июня 1941 года, надо вспомнить предысторию. Вот такой момент. В середине 20-х годов начинается строительство линии укрепрайона вдоль западной границы СССР. Это фактически от Баренцева до Черного моря. И по состоянию к лету 1939 года эта линия укрепрайонов была готова. На территории Беларуси это был, в частности, Полоцкий, Минский и Мозырский укрепрайоны. Это фактически советская линия Мажино. ДОТы, ДЗОТы, оборонительные сооружения. И вдруг интересный ход событий. 23 августа 1939 года, пакт о ненападении, Советский Союз становится союзником гитлеровской Германии. Благодаря этому 1 сентября Германия развязывает Вторую мировую войну. 17 сентября начался так называемый освободительный поход Красной Армии, то есть раздел сферы влияния и оккупации Польши. И вот здесь очень важный момент. Линия готова к лету 1939 года. С осени 1939 года Германия примерно так в иронической форме сказала: мы же братья, союзники по оружию. Какая линия обороны? И ее с осени 1939 года, а точнее с весны 1940 года, начали активно демонтировать. Командный состав Красной Армии по состоянию к лету 1941 года был обескровлен, потому что в должностях находились менее 1 года. То есть были из 5 маршалов Советского Союза 3 было расстреляно. Фактически 90% командующих округов было сменено, командиров дивизий, полков, и это можно по вертикали вниз идти, то есть и полная деморализация личного состава, потому что внушали мысль: мы будем вести боевые действия только на чужой территории, и никаких оборонительных действий Красную Армию не учили. И когда сейчас возникает всегда вопрос: так как это же могло произойти? Как самая могущественная армия мира, более 5 миллионов, которая превосходила численность вермахта, была окружена и уничтожена в течение буквально первых 2 месяцев? Только по официальным данным, к концу 1941 года в немецком плену оказалось 3 700 000 военнослужащих. Это фактически 2/3 армии, с которой Советский Союз вступал в войну 22 июня 1941 года. И поэтому, естественно, еще возникает тоже вопрос: а как же миллионы военнослужащих оказались в плену? А потому что накануне войны, благодаря этим действиям, так называемая была политика не провоцировать врага. В чем это выражалось? Что буквально за несколько месяцев и даже дней до начала войны оружие было сдано на склады, с самолетов и с танков, с топливных баков было слито горючее. И когда начались боевые действия, мало того, что все части находились в местах постоянной дислокации, где уже было разведано немецкой разведкой, были нанесены артиллерийские и авиационные удары, то все, что произошло, это уже было закономерно. И когда сейчас говорят часто ошибка, это не ошибка. Это преступные действия, благодаря которым фактически помогли противнику захватить такие территории, нанести огромный материальный ущерб. Людские потери, которые до сих пор даже не подсчитаны, исчисляются десятками миллионов человек. Согласно планов немецкой администрации, так называемого плана ОС, который должен был быть осуществлен, часть населения, даже, можно сказать, значительная часть населения подлежала так называемой ассимиляции или уничтожению. То есть власти планировали оставить примерно 30-40% населения, которые используют как рабочую силу, подсобные и так далее. То есть уничтожали всех, но как раз геноцид по национальному признаку проводился исключительно по отношению к евреям, цыганам и представителям еще определенных меньшинств. В советское время считалось, что в Беларуси погиб каждый 4-й. Вдруг, случайно, на каком-то заседании известное лицо произносит каждый 3-й. И эта цифра была введена не в научный, а в публичный оборот. И потери реальной Беларуси мы точно не знаем по одной простой причине. В основном прах тех, кто погиб, не захоронен. Поэтому я считаю, что сейчас тенденция усилилась в негативном плане. В каком? Начали добавлять те цифры и потери, которых реально не было.
С какой целью это делается, понятно. Или предъявить какие-то материальные претензии, или еще каким-то образом воздействовать на этот процесс. Но я считаю, что это аморально, это такого не должно быть. Да, мы не можем восстановить имена погибших всех, мы не можем даже численно, но надо стремиться к той объективной оценке, которую вполне можно дать и сегодня. И поэтому использование сегодня и червоно-белого флага в качестве так называемого там нацистского для пропаганды или мирных протестующих называть фашистами и так далее, это не то что морально, это просто противозаконно. И принятие того же закона о недопустимости реабилитации нацизма в Беларуси, при том, что у нас никогда этого явления не носило не то что массового характера, но могли быть какие-то единичные случаи. Но это не... И статья была соответствующая, такой закон не надо было. Это все делается исключительно из политических интересов, а не исходя из национальных. Тэму працягнем абмяркоўваць з вядомым пісьменнікам Владимиром Некляевым. Вітаю вас. Добрый вечер всем, добрый вечер. Спадар Владимир, трагедыя не выклікае ніякага сумнева у беларусаў тое, што адбывалася ў гады вайны, але дзяржава выкарыстоўвае гэтую трагедыю як інструмент прапаганды сёння. Чаму? Ведаеце, за мінулае звычайна з усёй сілы чапляюцца тады, калі не бачаць будучыні. А сёння якраз такі час, што будучыня з боку дзяржаўнай улады ніяк не праглядаецца. Яны жывуць адным днём і жывуць тымі міфамі і легендамі, якія засталіся ў спадчыну ад Савецкага Саюза. Безумоўна, трагедыя, безумоўна, вайна, і ўсе як бы ведаюць, што адбылося, хто на каго напаў, больш-менш ведаюць пра страты. Написано сотні, тысячи кніг на эту тему, але вось такое перацягванне коўдры на сябе, чым займаецца непасрэдна Лукашенко на, скажем, мінулым парадзе перамогі, калі ён там прыдумаў новостях, які гневаны бацька там падняў над Рейхстагом. Бацька яго, які, як вядома, загінуў на вайне, такое ще не было. Як не было і шмат чаго астатняе, этой тотальнай маны, у якой мы сёння жывём. І тыя законы, якія навязала нам сённяшняя ўлада беларуская, яны ўздзейнічаюць і на цяперашняе, і на мінулае, і на будучае. Ці гэтая коўдра з мінулага, пра якую вы кажаце, гэта адраджэнне фашызму у асобе Лукашэнкі? Ведаеце, я сяджу, пішу новы уже роман. Я, дзякуй Богу, скончыў роман пра Янку Купалу. Ён ужо надрукаваны ў часопісе «Дзеяслоў», пачаў пісаць новы. Ён уже звязаны з сучаснасцю. І вось я спрабую вызначыць, неяк навукова, ці што такое лукашызм. І я не магу это зрабіць, бо тут элементы, тут намешана ўсяго, і фашызму, і аўтарытарызму, і тарытатарызму. Але гэта ўсё неяк так па-шклоўску замешана, што гэтаму няма шыкавых значэння. Як вызначыць, скажем, пра тое, пра што ўжо я казаў? Кіраўнік дзяржавы можа заявіць пра тое, што яго бацька загінуў на вайне, калі ён нарадзіўся пасля войны праз 4 ці праз 5 гадоў. І вось гэта як бы камень да каменя, яны будуюць свой храм маны, тотальнай маны, які безумоўна абваліцца, і засыпана будзе не толькі сам гэты рэжым, сама ўлада, але будзе засыпана дарога, надоўга будзе засыпана дарога да будучыні усяму беларускаму народу, ўсёй краіне. Ось тут узгадваюцца мне словы Валерыі Навадворскай, якая казала пра тое, што гэты Карфаген павінен быць разбураны. У гэтай сітуацыі хіба тут карані ідуць далей, чым сам Лукашенко. Напэўна, гэтыя карані на ўсходзе. Безумоўна, Лукашенко цалкам
цалкам савецкі чалавек, яго як бы і вінаваціць у гэтым немагчыма, бо ён выхаваўся абсалютна на ўсіх гэтых савецкіх міфах, але ўсё-такі ну, як бы пасада, абавязак кіраўніка дзяржавы абавязвалі б яго ну, да прыняцця ну, нейкіх новых ідэй, новых поглядаў на жыццё. Все-таки свет развивается до лепшага при всем, скажем, там коронавирусе, при всех этих проблемах, которые існують у свете. Свет развивается до лепшага, хотя бы глядите у той допомозе, якую, скажем, технологично развитые країни оказывают країнам третього світу, так званого, у тим, скажем, як допомагає на сьогоднішній день Європі тим білорусам, які підверглися репресіям з боку режиму. Свет все-таки до лепшего рухается. А вот мы рухаемся назад. Вот мы рухаемся до того, что створили сапраўды на нашей земле фашисты. Да, там. Вот новую турму нам треба побудовать, огородить еще раз некое поле колючим дротом и закинуть туды своих согромадянов. Это все шлях у минулое. Это абсолютно не той шлях, яким треба було б нам сьогодні йти. А беларусы хочуць зусім іншай дарогі, адваротнай у будучыню, і будзем спадзявацца, што ўсё атрымаецца. Дзякуй вам за гэтую размову. Владимир Некляев, пісьменнік, і чакаем новай кнігі. Спадзяемся, што у фінале удасца акрэсліць, што ж гэта такое, гэты самы лукашызм, пра які мы размаўлялі. Дзякуй за сёння, Сергей Падсасонны. Напрыканцы яшчэ крышачку пра памяць. У гэты дзень у 2003 годзе не стала народнага пісьменніка Васіля Быкова. Большасць ягоных твораў адлюстроўваюць менавіта тэму вайны, чалавека ў ёй, ягоных выбараў і трагедыяў. Сам Быкаў быў на фронте. У сярэдзіне 90-х, калі да ўлады прыйшоў Лукашенко, на пісьменніка пачаліся нападкі. У 98-м рушыла эміграцыя. Фінляндыя, Чэхія, Нямецчына. Гэта была доўгая дарога дадому, як і аднайменная назва ўспамінаў пісьменніка. З падарваным здароўем Васіль Быкаў вярнуўся ў Беларусь незадоўга да сваёй смерці. Ягонае пахаванне на ўсходнія могілкі сталася шэсцем пад нацыянальнымі сцягамі. Бел-чырвона-белым сцягам накрылі ягоную труну. Просто цяпер сумленны чалавек не можа абысціся, так сказаць, без таго, каб ён, ну, по крайней мере, не вызначыў сваіх адносін да таго, што ў нас адбываецца. Працэс адраджэння, які быццам бы пачаўся, ну, пачаўся ён напярэдадні і адразу пасля аб'яўлення незалежнасці Беларусі. Гэты працэс, конечно, ідзе з вялікімі перапынкамі, пераадольваючы, так сказать, вялікія цяжкасці на сваім шляху. І я баюся, што калі Беларусь такі страціць, ну, зачаткі, так сказать, сваёй суверэннасці, то гэты культурны працэс развіцця нацыянальнай культуры наогул спыніцца. Абвяшчэння незалежнасці. Все-таки гэта якасць, якой дабіваюцца нацыі і народы на працягу многіх стагоддзяў і вялізнымі высілкамі. У нас гэта адбывалася неяк надзвычай лёгка. І вот гэтая лёгкасць, відаць, завяла ўзман пэўную частку грамадства, можа нават і лідараў, так ці інакш, якія кіруюць краінай. І яны так лёгка могуць цяпер, так сказать, паступіцца, прадаць, здаць, адцурацца ад нашай незалежнасці.
Беларусі сёння згадваюць ахвяраў нападу гітлераўскіх войскаў на Савецкі Саюз. Галоўную цырымонію падрыхтавалі ў Берасці, горадзе, які першы прыняў на сябе ваенны ўдар. Іншыя ж навіны дня падсумуем у аб'ектыве. З вами Юлія Лабанова. Вітаю спадарства. Мы не сражаемся за санкции. Мы сражаемся за то, чтобы выпустили политзаключенных. Я говорю, мы с августа пытались дипломатическим способом повлиять на режим. А чым захаду адказалі афіцыйныя ўлады Беларусі? Ціск на абаронцаў незалежных журналістаў. Мін'юст прапануе прадставіць реально тысячи документаў. Ім нічога такого маштабу яшчэ не здаралася ў гісторыі Беларускай асацыяцыі журналістаў, і я не ўпэўнены, што такое наогул часта здараецца в розных юрыдычных асобах. Што шукаюць у дакументах? Адлічаныя за палітыку. Дзе за мяжою прынялі беларускіх студэнтаў? Праграма Каліноўскага – гэта толькі кропля ў моры працы, якую робяць самі беларусы. Мы цешымся, што адказваем на запыт тых беларусаў, якія бачаць шанец на развіццё краіны ў еўрапейскім звязе. Здзекам і пачаткам эканамічнай вайны назвалі ў беларускім міністэрстве замежных справаў уведзеныя напярэдадні санкцыі. У ведамстве адзначылі, што рыхтуюць адказ. Беларуская калійная кампанія, якая можа трапіць пад сектаральныя санкцыі еўразвязу ўжо ў чацвер, акрэсліла наступствам глобальны дэфіцыт калійных угнаенняў у свеце. Больш пра рэакцыю на новыя абмежаванні Яраслаў Сцешак. Уводишь санкции супраць режиму Лукашенки, ты дзейнічаеш як Гитлер. С таким посланием выступили подначаленные Владимира Макея у отказ на скоординованные дзеянні Еўразвязу, Великой Британии, США и Канады, обвешчанные 21 чэрвеня. Гэта блюзнерства, што чарговая санкцыйная агрэсія, развязаная групай заходніх краінаў, менавіта ў дзень памяці і смутку, калі 80 гадоў таму аб'яднаная Еўропа на чале з гітлераўскай Нямецчынаю напала на Савецкі Саюз. У Міністэрстве замежных справаў мяркуюць, што заходнія санкцыі удараць па калектывах прадпрыемстваў, па іхных сем'ях і, па сутнасці, мяжуюць з абвяшчэннем эканамічнай вайны. Мы не сражаемся за санкции. Мы сражаемся за то, чтобы выпустили политзаключенных. Я говорю, мы с августа пытались дипломатическим способом повлиять на режим. ОБСЕ, ООН, БДИПЧ разными способами пытались донести. Так не пойдет. Режим проиграл выборы. Все. Учора Еўразвяз дадаў у чорны спіс 8 кампаніяў, у тым ліку МАЗ, БелАЗ, новую нафтавую кампанію і 78 асобаў. Там сярод алігархаў заўважаны расійскі алігарх Михаил Гуцерыеў, сябар і інвестар Лукашэнкі. Бруссель абяцае і 5-й пакет абмежаванняў, калі Лукашенка не спыніць рэпрэсіяў. Санкцыі дэмакратыю Беларусь не прынясуць, але санкцыі нанясуць сакрушальны ўдар па рэжыме. І таму вельмі важна, каб гэты ціск ён быў максімальна шырокі, каб ён быў паслядоўны. Калі гэтыя санкцыі, якія ўводзяць зараз у развяз супраць асобаў, а ў чацвер супраць сектараў эканомікі пачнуць дзейнічаць, гэта створыць раскол элітаў і будзе магчымасць зноў актывізаваць грамадства на пратэст. Разам з Еўразвязам санкцыі ўвялі Вялікая Брытанія, Канада і США. У мінулым месяцы мы заявілі, што распрацавалі спіс мэтанакіраваных дзеянняў супраць ключавых асобаў рэжыму Лукашэнкі, звязаных з працяглымі парушэннямі правоў чалавека, карупцыяй, фальсіфікацыяй выбараў 2020 года і прымусовай пасадкай авіярэйсу Ryanair. Цяпер мы прыцягваем рэжым да адказнасці. Масква будзе падтрымліваць свайго беларускага саюзніка ажно да самых крытычных абставінаў, заявіў сёння расійскі амбасадар у Беларусі Яўгеній Лук'янаў. Россия рызыкуе, падтрымліваючы Лукашенко тым, што сапсуюцца адносіны паміж расійскім і беларускім народам, бо беларусы вельмі добра разумеюць, ад чаго у Беларусі адбываюцца, працягваюцца рэпрэсіі праз падтрымку расійскага кіраўніцтва. Экс-прэм'ер Михаил Мяснікович перакананы, што ад санкцыяў абедзве дзяржавы толькі ўзмацняюцца. У нас союз имеет достаточно высокий уровень самообеспеченности, самодостаточности. И в какой-то степени вот эти плохие вещи, как санкции, они создают условия для подъема национальных экономик. А цяперашні прэм'ер Роман Галоўченко заявіў, што беларускі ўрад рыхтуе адказ на заходнія санкцыі.
Ярослав Стешек, Белсат. Плынь нелегальных мігрантаў праз беларускую мяжу ў Літву не спыняецца. За панядзелак і ноч аўторка літоўскія памежнікі затрымалі 58 чалавек. Гэта больш, чым за ўвесь 2019 год. Беларусаў сярод іх няма, гэта грамадзяне трэціх краінаў, у асноўным Іраку. Конечно, Лукашенко делает все, у нас такие всякие гибридные провокации, чтобы делать прессинг для таких стран, как мы, чтобы они помолчали, не были бы такими принципиальными по вопросам белорусской демократии. Мігрантаў, якія мінаюць мяжу нелегальна, змяшчаюць у цэнтры рэгістрацыі замежнікаў. Затым цягам 2 сотняў улады пастанаўляюць ці разглядаць просьбу аб сховішчы. Чакаць можна і паўгода. Тых, каму адмовяць, могуць вярнуць у краіну іхнага паходжання. Сёлета па-за пунктамі пропуску ў Літву прайшлі амаль 500 чалавек. У Варшаве ўручылі адмысловую ўзнагароду для нашых палітзняволеных журналістак Кацярына Андрэева і Дар'і Чульцовай. Прэмія імя Дар'юша Фікуса – адна з узнагародаў для журналістаў у Польшчы. Нашыя журналісткі атрымалі яе за нязломнае выкананне працы ва ўмовах, што патрабуюць вялізнай асабістай адвагі. Умовы ж працы ў Беларусі не толькі журналістаў, але і тых, хто абараняе іхныя правы, толькі ускладняецца. Ірына Драфійчук працягне. Фінансавую дакументацыю і ліставанне, заявы на ўступленне і пратаколы паседжанняў. І ўсё гэта за больш як 3-гадовы перыяд. Міністэрства юстыцыі запатрабавала ад Беларускай асацыяцыі журналістаў паказаць дакументы да заўтрашняй раніцы. Самое цікавае, што некаторыя з гэтых дакументаў мы просто не можем прадастаўіць, таму што яны в следчым камітэце знаходзяцца з 16 лютага, калі ў нас быў ператрус. Міністэрства юстыцыі сваё патрабаванне называе планавым маніторынгам, але старшыня БАЖ Андрэй Бастунец з такім азначэннем не згодны. Прадставіць усе дадзеныя пра сябраў арганізацыі ці пра ўступ іх у арганізацыю, на мой погляд, гэта выходзіць за паўнамоцтвы Міністэрства юстыцыі па нагляду за дзейнасці грамадскага сектару ў краіне. БАЖ будзе змагацца за сваю рэгістрацыю, падкрэслівае кіраўніцтва, бо дзейнасць арганізацыі цалкам легальная і публічная. Між іншага, гэта і дапамога затрыманым калегам, напрыклад, Анджэю Пачобуту, які з хворым сэрцам у зняволенні заразіўся каронавірусам. Улады просто робяць все магчымае, каб неяк знізіць актыўнасць, каб в прынцыпе і калегі, якія цяпер пераследам, яны адчувалі сябе в такой небяспецы, і каб не было эфектыўных механізмаў дапамогі калегам, каб мы вымушаныя былі дапамагаць самі сябе і ратаваць самі сябе, а не дапамагаць камусьці са сваіх калегаў. Ціск на арганізацыю толькі частка працэсу фактычнага знішчэння незалежнай журналістыкі ў краіне, адзначаюць бажаўцы. Кожны выход для человека с микрофоном, камерой, у людзі, так сказать, у адкрытую прастору, гэта просто заўсёды рызыка быць затрыманым, трапіць на суткі, пазбавіцца тэхнікі і гэтак далей. У гэты момант за кратамі застаюцца 25 працаўнікоў медыясферы, 23 з іх у межах крымінальных справаў. Відавочна, што ўсё ідзе на тое, каб людзей або выціснуць з краіны, або просто знішчыць медыа, або перавесці іх у шэраг такіх траваядных, то бок просто яны не пісалі нічога з грамадска значнай павесткі. Усіх зняволеных журналістаў беларускія ўлады могуць прапанаваць перавесці пад хатні арышт, заявіла Святлана Ціханаўская. Але не таму, што ўсвядомілі іх невінаватасць, а ў чаканні саступак ад захаду. Ці пойдзе Еўропа на такі кампраміс? Калі будзе ўзнікаць аргументы такого кшталту, што улады пайшлі насустрач, што магчыма нешта і паўплывае, але я шчыра кажучы не ўпэўнены. Мне падаецца, што бюрократычны механізм Еўропы ён, канешне, павольны, але калі ён ужо закруціўся, то яго спыніць таксама вельмі складана. Незалежныя медыі ўспрымаюцца ўладамі як інструмент прапаганды ці замежнага ўплыву, падкрэслівае медыйны эксперт. Таму і змагаюцца з ім улады як з палітычнымі апанентамі, любымі метадамі. Ірына Драфійчук, Белсат. Вось такім чынам вы бачыце, што цяпер нас затрымліваюць, нас вельмі шмат тут журналістаў. Колькасць беларускіх студэнтаў у Польшчы з пачатку навучальнага года павялічыцца на 15%. Прычына гэтаму – рэпрэсію ў Беларусі. Менавіта Польшча стала галоўною краіною, што прымае моладзь, якую пераследуюць у нашай краіне за ўдзел у палітычных пратэстах.
Пра магчымасці працягнуць вучобу за мяжою Александр Папко. За 3 месяцы ў Варшаве Віктор навучыўся бегла гаварыць па-польску. Былы студэнт Беларускага універсітэту культуры рыхтуецца пачаць вучобу ва універсітэце імя Мікалая Каперніка ў польскім горадзе Торунь. Віктор удзельнічаў у пратэстах супраць фальсіфікацыі выбараў, за што ў кастрычніку адседзеў сотні. Пасля вяртання з изолятару зразумеў, давучыцца яму не дадуць. В университете начались дополнительные чистки, начали убирать из администрации, из преподавательского состава людей, которые были лояльно настроены к студентам. Ну и я начал понимать, что если станет поздно, я уже никуда не смогу деться. Там только армия или тюрьма. Куды эвакуявацца Віктор доўга не разважаў. Ягоныя сябры, адлічныя з універсітэтаў раней, ужо з'ехалі на вучобу ў Польшчу. У Варшаве суайчыннікам, якіх вымусілі пакінуць радзіму, дапамагае Центр беларускай солидарности. Мы помогаем открыть там банковский счет, помочь им снять жилье, потому что польским они не владеют. С хозяевами нужно поговорить, объяснить всю ситуацию, что они, в принципе, получают стипендию, потому что это тоже главное для арендодателей, чтобы был доход у людей. У выпадку, коли есть трошки часу на підрихтовку до ад'їзду, і, уласна кажучи, гэта те речі, які могли зробити родичі у ситуації, коли чоловік повинен з'їхати хутка, гэта узяти атестат. Калі няма магчымасці, бо ведаю, што часто універсітэты не аддаюць зрабіць дублікат атэстату і на гэты документ паставіць апастэль. Паводле задзіночання беларускіх студэнтаў са жніўня затрымалі не менш за 480 юнакоў і дзяўчат. Як мінімум 158 былі адлічаны з універсітэтаў, 42 студэнты сталі фігурантамі крымінальных справаў, 12 з іх ужо асудзілі да пазбаўлення волі. Яшчэ сотні выехалі з Беларусі, асцерагаючыся пераследу. Беларускіх студэнтаў, якія пацярпелі ад рэпрэсіяў, прынялі універсітэты Літвы, Украіны, Нямецчыны, але найбольш прыехалі ў Польшчу. Шматлікія студэнты наўпрост звярталіся ў польскія універсітэты. Дзякуючы Нацыянальнаму фонду міжуніверсітэцкіх абменаў, стыпендыі і бюджэтныя месцы атрымалі 900 маладых людзей і дзяўчын з Беларусі. Іншая крыніца дапамогі – гэта стыпендыяльная праграма імя Кастуся Каліноўскага, створаная для рэпрэсаваных студэнтаў і навукоўцаў. За 14 гадоў яе ўдзельнікамі сталі каля 1000 чалавек. У гэтым годзе праграма ўжо прыняла 720 чалавек, амаль столькі ж, колькі за ўсю сваю гісторыю. Студэнтам, залічаным на праграму Каліноўская, даюць стыпендыю памерам 300 еўраў, адпраўляюць на гадавыя курсы польскай мовы, а затым размяркоўваюць ва універсітэты. Праграма Каліноўскага – гэта толькі кропля ў моры працы, якую робяць самі беларусы. Мы цешымся, што адказваем на запыт тых беларусаў, якія бачаць шанец на развіццё краіны ў еўрапейскім звязе, у новых правовых парадках, якія, на шчасце, паспяхова дзейнічаюць у Польшчы. Яшчэ да пачатку масавых рэпрэсіяў малады вчыцца ў Еўразвяз. За 7 гадоў колькасць беларускіх студэнтаў у Польшчы вырасла больш чым удвая і дасягнула 9700 чалавек. Амаль столькі ж, 10700, навучаецца ў Расіі. За 7 гадоў іх колькасць скарацілася амаль у 2 разы. Гэта трагедыя, якая можа з аптымістычным быць канцом, таму што ва ўсіх краінах, якія змагаліся з постсавецкімі праблемамі, а мы зараз развітваемся з Савецкім Саюзам у нашай краіне, ад'язджалі людзі, ад'язджала моладзь. Не ўсе вярнуліся, але многія. Працэнтаў нават у Польшчы не ведаюць да канца, але гэтыя людзі вяртаюцца з ведамі, з досведам, часта яшчэ і з фінансамі для адкрыцця бізнеса. Сучасная адукацыя без неабходнасці пакідаць радзіму. Такую магчымасць хоча даць моладзі былы кандыдат у прэзідэнты Александр Міленкевіч. З гэтую мэтай ён стварае свабодны беларускі універсітэт. Вучыць студэнтаў онлайн будуць выкладчыкі з Беларусі і краінаў Еўразвязу. Александр Папко, Белсад. Працаўнікоў кампаніі «Юркас» і «21 век», куды сёння прыйшлі з ператрусам, пачалі адпускаць. Пра гэта паведамляе тэлеграм-канал Антона Матолькі. У офісе інтэрнэт-крамы «21 век BY» сілавікі перакрылі некалькі паверхаў разам з працаўнікамі. Затрымалі заснавальнікаў крамы Сергея Вайніловіча і Паўла Матусевіча і кіраўніка службы бяспекі. Акрамя таго, дэпартамент фінансавых расследаванняў працаваў і на складзе кампаніі. Добрый вечер! На связи онлайн-гипермаркет 21 век.бай.
21 век у сярэдзіне 2000-х заснавалі 3 студэнты-юрысты. Летась гадавы абарот інтэрнэт-крамы склаў 310 мільёнаў долараў. На долю 21 века прыходзіцца траціна рынку інтэрнэт-гандлю Беларусі. Іншая ж кампанія, дзе прайшоў ператрус Юркас, вытворцы уваходных і міжпакаёвых дзвярэй. Там затрымалі кіраўніка кампаніі Дмітрія Юркевіча. 5 гадоў запар Юркас атрымліваў залатую ўзнагароду ў конкурсе «Брэнд года». 15 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Такі максімальны тэрмін паводле выстаўленых абвінавачанняў пракурор запатрабаваў для Віктара Бабарыкі. Нагадаем, былому вылучэнцу кандыдата на прэзідэнцтва ставяць у віну атрыманне хабару ў асабліва буйным памеры і легалізацыю атрыманых злачынным шляхам сродкаў. Іншым фігурантам справы Белгазпромбанку просяць ад 3 до 6,5 гадоў пазбаўлення волі. Прысуд жа сёння вынеслі яшчэ ў адной гучнай справе за абразу камандзіра АМАПа ў Менску Дмітрыя Балабы. Падставою для гэтага стаўся каментар Вадзіма Ярмаловіча ў тэлеграм-канале. Мужчыну пакаралі 1,5 гадамі гэтак званай хіміі і фінансавым спагнаннем 1000 рублёў за маральную шкоду. Такой классический концлагерь, в принципе, абсолютно предвзятое отношение. Короче, что-то тут добавить довольно сложно. Когда там находишься, в принципе, встречаешь людей, которые там находились, начинаешь понимать, что это такое. Человеку, который там не бывал, невозможно объяснить, что это такое. Крымінальную справу на Вадзіма Ярмаловіча завялі ў дзень ягоных народзінаў 13 красавіка. На наступны дзень віцябляніна затрымалі за 7 кіламетраў ад мяжы з Літвою. Пацярпелы амапавец Балаба на суд не з'явіўся, следчыя дзеянні з ім не вяліся, але ён дыстанцыйна заявіў патрабаванне аб кампенсацыі маральнай шкоды. У Беларусь прыйшла спёка. Паводле прагнозу, цягам тыдня тэмпература можа дасягаць плюс 36 градусаў, што вельмі небяспечна для людзей з сэрцава-судзеннымі хваробамі, дзяцей і жывёлы. Медыкі просяць устрымлівацца ад ужывання алкаголю, асабліва пры адпачынку на вадзе. Як ратавацца ад спёкі ў матэрыяле Марылі Дакуцькі. У Беларусі анамальная спёка. До канца тыдня слупок тэрмометра будзе вагацца ад 32 до 34 градусаў цяпла. Медыкі ўжо адзначаюць рост колькасці выклікаў з прычынаў цеплавых і сонечных удараў. У асаблівай небяспецы дзеці і людзі з хранічнымі хваробамі. Люди с хроническими заболеваниями, у которых обостряется гипертонический криз, сердечные какие-то моменты, мы выезжаем намного чаще. Дети в зоне риска, потому что у них очень быстро протекает момент обезвоживания, допустим, то есть когда мы мало пьем воды, и тепловые удары у них происходят намного чаще. То есть потому что они, намного быстрее реагируют на такую жару, чем взрослые. Медыкі рэкамендуюць у гарачыя дні піць паболей вады і не забывацца пра галаўныя уборы. Мы запыталі ў мінакоў на вуліцах Менску, як яны ратуюцца ад спёкі. Принимать утром и вечером душ такой прохладный, и все. И не быть долго на солнце. Вентилятор на балкон ночью ставлю, и он дует из балкона в квартиру. Но это не помогает, потому что воздух стоит, нет ветра. Вот сейчас только ветер появился, 3 дня не было ветра. Мне очень нравится, я ничего не делаю, я только стараюсь побольше быть на жаре. Людзі цягнуцца да азёраў і рэк, аднак адпачынак на вадзе можа скончыцца бядою. За мінулы тыдзень, паводле інфармацыі Міністэрства надзвычайных сітуацый, у Беларусі патанулі 30 чалавек. Нярэдка прычынаю смерці становіцца алкаголь. Шукаюць паратунку гараджане ў фантанах, што можа быць небяспечным для здароўя праз магчымасць займець інфекцыйныя хваробы. А таксама няшчасныя выпадкі, як здарылася учора ў Докшыцах, калі ад удару токам у фантане загінула 23-гадовая Настасья Д. Небяспечная аномальная температура и для гадаванцаў. Собака может получить не солнечный удар, а именно тепловой от перегрева тела. Вот именно это и опасно в жаркую погоду. Плюс еще такой момент, что асфальт на солнце нагревается очень сильно, и собачьи лапы могут очень быстро пострадать, вплоть до трещин и ожогов. Выгуливать гадаванцаў налепей самой раніцай и поздно увечары ды браць з сабою ваду. Таксама можна набыць спецыяльную ахаладжальную накидку на тело. И ни ў якім выпадку не пакідайце ў закрытым аўтамабілі. Калі ж вы заўважылі, што гадаванец часто и нерытмічна дыхае, губляя координацию, запомните порады. Мы можем перевести собаку в тень, дать ей напиться как минимум, охладить лапы. Если есть влажное какое-то полотенце, к примеру, то положить собаке на грудь.
спину, кстати, поливать собаке водой не стоит. Для беспрытульных котоў і дзікіх птушак варта пакінуць ваду ў невялікай ёмкасці, а раслінам у спякоту можна дапамагчы, паліваючы іх увечары. Марыля Дакуцька, Белсад. Сустрэць у беларускім поле сапраўднага вярблюда. У гэта складана паверыць, але можна пабачыць на ўласныя вочы. Незвычайны гадаванец жыве ў вяскоўцаў у Цівідаўцы пад Маладзечным. А яшчэ гаспадары могуць пахваліцца ручным буслам, які нават зімаваць застаецца у сядзібе. Рэпартаж лета ў аб'ектыве пра незвычайных гадаванцаў глядзіць ужо праз імгненне. У мяне ж для вас былі ўсе навіны на сёння, аднак яшчэ больш інфармацыі заахвочваю гаспадарства чытаць у нашым тэлеграме. Добрага вечара і заставайцеся з Белсатам.